Вітаю, гэта Тимофей і 73-й выпуск падкаста праз космас з аглядам навін. У гэтым выпуску пра наступны запуск Starship, пра галасаванне на МКС, пра змены ў касмічнай галіне з прыходам Трампа, пра першы ў свеце драўляны спадарожнік і пра тое, як хтосьці выключыў радыёперадатчык на Voyager'ы. Мегаракета Starship ад SpaceX паляціць у 6-ы раз менш чым праз 2 тыдні, калі зразумела ўсё пойдзе па плане. Кампанія Маска абвясціла 6 лістапада, што яны нацэліліся на 18 лістапада для наступнага выпрабавальнага палёту Starship, які стартуе з пляцоўкі Starbase SpaceX у паўднёвым Тэхасе. 30-хвіліннае акно запуску адкрыецца ў 4 гадзіны вечара па мясцовым тэхасскім часе, або ў 21:00 па Грынвічы і ўжо ў гадзіну ночы 19 лістапада па беларускім часе. Кампанія пачне трансляцыю запуску ў прамым эфіры прыкладна за 30 хвілін да старту. Раней усе старты праводзіліся раніцай і прывадняліся ў Індыйскім акіяне, калі там ужо было цёмна. Цяпер у SpaceX вырашылі сунуць час запуску на вечар. Гэта дазволіць караблю увайсці ў атмасферу над Індыйскім акіянам пры дзённым святле, што забяспечыць найлепшыя умовы для візуальнага назірання яго вяртання і пасадкі. Проста яшчэ раз вам нагадаю, што 122-метровы Starship – гэта самая вялікая і магутная ракета з калі-небудзь пабудаваных. Ракета з нержавеючай сталі складаецца з двух цалкам шматразовых элементаў – велізарнага паскаральніка пад назвай Super Heavy і верхняй ступені вышынёй 50 метраў, вядомай як Starship або проста Ship. Дзве гэтыя ступені абсталяваныя рухавікамі наступнага пакалення Raptor ад SpaceX, 33 у Super Heavy і 6 у Ship'a. Цалкам укамплектаваны Starship запускаўся 5 разоў на сённяшні дзень. У красавіку і лістападзе 2023 года, а таксама ў сакавіку, чэрвені і кастрычніку сёлета. Апарат дэманстраваў усё лепшыя вынікі ў кожным наступным палёце, а апошні, які адбыўся 13 кастрычніка, стаў знамянальным момантам у гісторыі касмічных палётаў. Super Heavy вярнуўся для кантраляванай пасадкі на пускавую вежу, якая злавіла паскаральнік сваімі палачкамі для ежы. Палёт нумар 6 будзе ўключаць яшчэ адзін захоп паскаральніка, калі зразумела ўсё пойдзе па плане. Наступны выпрабавальны палёт Starship накіраваны на пашырэнне магчымасцей карабля і паскаральніка і набліжэнне да паўторнага выкарыстання ўсёй сістэмы, напісала кампанія SpaceX. Паводле абнаўленняў, Starship для палёту Flight 6 мае некаторыя паляпшэнні ў параўнанні са сваімі папярэднікамі. Мэты місіі складаюцца з вяртання паскаральніка на стартавую пляцоўку для захопу, паўторнага запуску рухавіка Raptor другой ступені ў космасе і тэставання і серыі эксперыментаў з цеплааховай і манеўраваннем для ўваходу Ship у атмасферу і спуску над Індыйскім акіянам. Адно з асноўных змяненняў заключаецца ў тым, што інжынеры плануюць паўторнае ўключэнне аднаго з рухавікоў Raptor. Гэта павінна прадэманстраваць магчымасць кантраляванага спуску з арбіты ў будучых місіях. SpaceX планавала правесці такое выпрабаванне яшчэ падчас 3-го тэсту ў сакавіку, але адмовілася з-за тэхнічных праблем. Таксама плануецца праверыць змены ў сістэме цеплааховы Starship. Яны ўключаюць як тэст новых цеплаахоўных матэрыялаў, так і выдаленне ахоўных плітак на караблі ў месцах, дзе будзе непасрэдны кантакт другой ступені пры лоўлі вежы Міхазілла. Паведамляецца, што падчас уваходу ў атмасферу Starship будзе ляцець пад вялікім углом. Гэта дазволіць праверыць межы кіравання яго крыламі і атрымаць дадзеныя аб будучых профілях пасадкі. Калі 6-ы палёт Starship сапраўды адбудзецца 19 лістапада, гэта будзе самы кароткі час паміж яго двума запускамі, крыху больш за 5 тыдняў. Адна з прычын, па якой SpaceX можа дзейнічаць так хутка, заключаецца ў тым, што ліцэнзія FAA, выдадзеная ў кастрычніку на 5-ы палёт, таксама дазваляе SpaceX выканаць і 6-ы палёт. Прадстаўнік NASA на гэтым тыдні паведаміў, што SpaceX паспрабуе перакачаць паліва з аднаго арбітальнага карабля Starship на іншы ўжо ў сакавіку наступнага года. Гэта тэхнічны крок, які адкрые шлях да дэманстрацыі беспілотнай пасадкі карабля Starship на месяц.
НАСА спадзяецца, што Starship верне людзей на наш натуральны спадарожнік у рамках праграмы Артеміс. Касмічнае агенцтва заключила з кампаніяй кантракт на $4 мільярды на 2 караблі Starship, разлічаных на людзей. Прычым верхняя ступень упершыню з часоў Апола высадзіць астранаўтаў на паверхню месяца. Пілатуемая пасадка цяпер запланавана на верасень 2026 года, але гэта недакладна. Чаму запраўка на арбіце такая важная? Старшыпу не хопіць паліва, каб даляцець да месяца, і яго трэба запраўляць на зямной арбіце. Праверка працэсу перакачвання паліва – гэта адзін з важных крокаў у гэтым ланцужку. Трамп вернецца ў Белы дом у студзені ў якасці прэзідэнта. Папярэдняя адміністрацыя Трампа зрабіла значныя змены ў касмічным ландшафце, уключаючы стварэнне праграмы Артеміс і паўторны запуск Нацыянальнай касмічнай рады. Што можа змяніцца ў бліжэйшыя 4 гады ў галіне космасу? У ліпені Грег Отры, прафесар універсітэта штата Арызона, які працаваў пры Трампе прадстаўніком Белага дома ў НАСА, заявіў, што на яго думку выхад праграмы Артеміс на высокія абароты, каб пазбегнуць адставання ад Кітая, стане для Трампа галоўным прыярытэтам. А абраны прэзідэнт таксама адкрыта заяўляў аб жаданні стварыць касмічную нацыянальную гвардыю, але пакуль не зразумела, што гэта. Пройдуць месяцы, перш чым мы ўбачым бюджэт ад адміністрацыі Трампа. Але гістарычна склалася так, што прэзідэнт-рэспубліканец дае крыху большы бюджэт для НАСА. Што тычыцца самого Трампа, то 19 кастрычніка на мітынгу ў Латробе, штат Пенсільванія, ён пакляўся, што ЗША высадзіць амерыканскага астранаўта на Марсе і дадаў, каб Маск пачаў рыхтавацца. Спадзяюся, што Маск нарэшце спыніцца і перастане забруджваць стужку навін у Твіттары бясконцымі відэа пра Трампа і зоймецца справай. Абстрагуючыся ад такіх гучных слоў, Трамп хутчэй за ўсё прыме значна смялейшы падыход да космасу. Гэта можа прывесці да таго, што ён паспрабуе вярнуць амерыканскіх астранаўтаў на паверхню месяца да канца свайго 4-гадовага тэрміна. Ён хутчэй за ўсё адмовіцца ад паняццяў міжнароднага супрацоўніцтва ў космасе і знізіць акцэнт на міжнародных дыпламатычных намаганнях па падтрыманні норм і законаў. Таксама шмат будзе залежыць ад выбару новага адміністратара НАСА. Імя пакуль невядома, а кандыдатаў шмат. Адносіны Трампа з Маскам таксама будуць аддаваць прыярытэт касмічнай палітыцы. Таму кампанія SpaceX можа выйграць ад адміністрацыі Трампа. Наступнае трансфернае акно Зямля-Марс наступіць у 2026 годзе. Так што беспілотная місія на Марс сапраўды можа адбыцца да канца гэтага другога тэрміна Трампа. Верагодна і хутчэй за ўсё гэта не супадзенне, улічваючы той час, які Маск і Трамп правялі разам падчас перадвыбарнай кампаніі, што гэта самы апошні графік, які сам Маск ставіў для планаў SpaceX адносна чырвонай планеты. Маск сказаў, што першыя караблі Starship на Марс будуць запушчаны праз 2 гады. Калі гэтыя пасадкі пройдуць паспяхова, то першыя пілатуемыя палёты на Марс адбудуцца праз 4 гады. У цікавыя часы жывём, паглядзім, што з гэтага атрымаецца. Працягваем тэму выбараў у ЗША, але гэта вельмі цікавы факт. У дадзены момант на борце міжнароднай касмічнай станцыі знаходзяцца 4 амерыканцы. Гэта астранаўты НАСА Дон Пэціт, Нік Хейк, Буч Уілмар і Суніта Уільямс. І ў кожнага з іх была магчымасць дадаць свой голас да мільёнаў іншых амерыканцаў, якія прынялі ўдзел у выбарах. Для многіх амерыканцаў, асабліва тых, хто знаходзіцца ў іншых краінах, напрыклад, салдаты на замежных ваенных базах, галасаванне шляхам адпраўкі папяровага бюлетэня па пошце даўно з'яўляецца нормай. Аднак у космасе па шэрагу відавочных прычын гэтая схема занадта складаная. Ніхто не будзе падладжваць графік палёту і адлёту касмічных караблёў дзеля таго, каб даставіць у космас, а потым яшчэ і вярнуць на зямлю пару папяровых бюлетэняў. Падчас выбараў цэнтр кіравання палётамі перасылае на МКС абаронены электронны бюлетень, а астранаўты атрымліваюць па электроннай пошце паўнамоцтвы ад клерка выбарчай акругі, да якой яны прапісаны. Каб захаваць таямніцу галасавання, бюлетень зашыфраваны і доступ мае толькі астранаўт і клерк.
Пасля таго, як астранаўт запоўніць электронны бюлетэнь, дакумент перадаецца назад на зямлю праз спадарожнікавую сістэму сачэння і рэтрансляцыі даных. Спачатку ён трапляе на наземную антэну ў выпрабавальным цэнтры White Sands у штаце Нью-Мексіка. З Нью-Мексіка бюлетэнь перасылаецца ў цэнтр кіравання палётамі НАСА ў Джонсоне, а адтуль клерку выбарчай акругі. Там бюлетэнь друкуецца і пасля чаго падлічваецца разам з астатнімі. Яшчэ адзін цікавы факт. Хаця дзеючыя астранаўты могуць галасаваць космасу, усё яшчэ існуюць абмежавання на віды палітычнай дзейнасці, у якой ім і іншым супрацоўнікам НАСА дазваляецца удзельнічаць. Галоўнай з гэтых забарон з'яўляецца падтрымка пэўнага палітычнага кандідата ці палітычнай партыі. Астранаўты НАСА з'яўляюцца федэральнымі служачымі, і закон Хэтча забараняе ім выкарыстоўваць свае афіцыйныя званні або пасады пры ўдзеле ў партыйна-палітычнай дзейнасці. Аднак закон Хэтча не азначае, што супрацоўнікі і астранаўты НАСА павінны цалкам пазбягаць згадвання палітыкі ці палітычных пытанняў. У жніўні 2020 года Упраўленне генеральнага юрысконсула НАСА адзначыла, што супрацоўнікі па-ранейшаму могуць выказваць свае меркавання аб бягучых падзеях і пытаннях, якія ўяўляюць грамадскую цікавасць на працы, калі іх дзеянне не лічыцца палітычнай дзейнасцю. Усё гэта азначае, што хаця астранаўты НАСА могуць свабодна выказваць сваё меркаванне па канкрэтных пытаннях або заканадаўстве, яны не могуць падтрымліваць канкрэтнага кандыдата ці палітычную партыю. Але гэта не распаўсюджваецца на былых астранаўтаў, якія афіцыйна падтрымліваюць кандыдатаў пасля выхаду на пенсію. Літаральна ў мінулым месяцы астранаўт Апола-11 Баз Олдрин, другі чалавек, які ступіў на месяц, падтрымаў Трампа. Першы ў свеце драўляны спадарожнік, малюсенькі японскі касмічны апарат пад назвай Лінгасат, прыбыў на міжнародную касмічную станцыю 5 лістапада на борце грузавога карабля SpaceX Dragon. Лінгасат мае памер усяго 10 сантыметраў з кожнага боку, але ён можа аказаць значны ўплыў на касмічныя палёты і даследаванні ў будучыні. Хоць на першы погляд здаецца, што выкарыстанне дрэва ў космасе крыху супярэчыць разумнаму сэнсу, але навукоўцы спадзяюцца, што гэта даследаванне прадэманструе, што драўляны спадарожнік можа быць экалагічным і будзе менш забруджваць навакольнае асяроддзе, чым звычайныя спадарожнікі. Звычайныя спадарожнікі ў асноўным вырабляюцца з алюмінію. Калі яны згараюць у атмасферы зямлі, у канцы свайго жыцця яны генеруюць аксіды алюмінія, якія могуць змяніць цеплавы баланс планеты і пашкодзіць яе ахоўнаму азонаваму слою. Гэтыя ўздзеянні становяцца ўсё больш трывожнымі па меры росту арбітальнага насельніцтва. І гэта ўсё дзякуючы росту мегасузор'я шырокапалоснай сеткі Starlink кампаніі SpaceX, якая ў цяперашні час складаецца з каля 6,5 тысячы актыўных спадарожнікаў. Драўляныя спадарожнікі, такія як Лінгасат, якія замяняюць алюміній драўнінай магноліі, могуць стаць часткай рашэння ў будучыні. Яны не будуць выкідваць у атмасферу такія шкодныя забруджвальныя рэчы, калі будуць згараць у атмасферы зямлі. Прыкладна праз месяц Лінгасат будзе выведзены на арбіту з модуля Кіба МКС. Калі ўсё пойдзе па плане, яго бартавая электроніка будзе рэгістраваць і перадаваць дадому асноўныя даныя аб стане здароўя на працягу наступных 6 месяцаў. Даследчыкі будуць вымяраць тэмпературу і дэфармацыю драўлянай канструкцыі і глядзець, як яна можа змяніцца ва ўмовах космасу. – 24 кастрычніка НАСА прыйшлося паўторна падключыцца да Voyager-1 падчас яго падарожжа, таму што адзін з яго радыёперадатчыкаў быў выключаны. Магчыма, выглядае як іншапланетнае ўмяшанне. Як бы захапляльна гэта не гучала, на жаль, не. Voyager-1 быў запушчаны ў далёкім 1977 годзе. Мяне тады даже яшчэ не было на свеце. Гэта неверагоднае дасягненне, што тэхналогія, створаная так даўно, усё яшчэ працуе. Але Voyager-1 і 2 старэюць. Раней на гэтым тыдні НАСА прыйшлося адключыць адзін з радыёперадатчыкаў на Voyager-1. Гэта прымусіла спадзявацца на маламагутную радыёсувязь. На жаль, тэхналогіі, якім каля 50 гадоў, часам даюць збой. І гэта было вынікам каманды на ўключэнне абагравальніка. У выніку Voyager-1 перайшоў у рэжым абароны ад збояў і выключыў сувязь.
Вяртаючыся да пытання, хто выключыў радыёперадатчык, то перадатчык быў адключаны аўтаматычна, калі спрацавала адна з сістэм абароны ад збояў касмічнага карабля. Кожны раз, калі ўзнікае праблема з бартавымі сістэмамі, кампутар пераводзіць сістэмы ў рэжым абароны, каб прадухіліць далейшую шкоду. Калі касмічны карабель спажывае занадта шмат энергіі ад батарэй, тая ж сістэма адключае менш важныя сістэмы для эканоміі энергіі. Калі спрацоўвае сістэма абароны ад збояў, надыходзіць чарга інжынераў на зямлі крыху папрацаваць. Аднак тут ёсць свае цяжкасці. З-за велізарнай адлегласці да Voyager 1, якое цяпер складае каля 24 мільярдаў кіламетраў, любыя паведамленні да яго або ад яго дастаўляюцца амаль за 23 гадзіны. Напрыклад, просты запыт даных азначае затрымку ў 46 гадзін да прыбыцця запыту і вяртання даных. Каманда адправіла запыты Voyager 1 16 кастрычніка, каб уключыць награвальнік. Але хоць зонд павінен быў мець дастаткова энергіі, сістэма выключыла радыёперадатчык. Гэта было выяўлена толькі 18 кастрычніка, калі Deep Space Network больш не змагла выявіць звычайны пінг з касмічнага карабля. Інжынеры правільна вызначылі верагодную праблему і выявілі, што Voyager пінгуецца на іншай частаце. Ён выкарыстоўваў альтэрнатыўны радыёперадатчык, які не працаваў з пачатку 1980-х гадоў. Пасля выяўлення няйспраўнасці каманда не адразу пераключылася зваротна на першы звычайны перадатчык на выпадак, калі няйспраўнасць выявіцца зноў. Замест гэтага яны зараз працуюць над тым, каб зразумець няйспраўнасць перш чым пераключыцца назад. Да гэтага часу Voyager 1 працягне падтрымліваць сувязь з домам, выкарыстоўваючы перадатчык меншай магутнасці і працягваючы даследаванне міжзоркавай прасторы. Ну і гэта дакладна ўсе навіны, пра якія я хацеў распавесці вам у гэтым выпуску. Цяпер пагаворым пра самыя цікавыя падзеі, якія чакаюць нас у бліжэйшыя 2 тыдні. Пачнём з таго, чаго варта не прапусціць у бліжэйшы час. І не варта прапусціць поўню, якая называецца бабровым месяцам, і якая наступіць 16 лістапада. Гэта будзе апошняя суперпоўня сёлета. Калі казаць проста, суперпоўня або супермесяц – гэта поўня, якая адбываецца зблізку перыгею, бліжэйшай да зямлі кропкі ў месяцовай арбіце. І месяц выглядае на 7% больш і прыкладна на 16% ярчэй, чым у звычайную поўню. Для неўзброенага вока розніца вельмі малая, а то і зусім незаўважная. Бабровы месяц або бабровая поўня – адна з назваў для поўні ў лістападзе. Традыцыі прыдумляць імёны для поўнага месяца прыйшла ад індзейскіх плямёнаў, якія заўважалі асаблівасці вызначанага месяца і адлюстроўвалі іх у назвах поўні. У лістападзе бабры актыўна рыхтуюцца да халадоў, будуюць плаціны і назапашваюць ежу ў сваіх хатках, адсюль пайшла і назва. Наступная і апошняя поўня сёлета адбудзецца 15 снежня, і яна будзе мець назву «Халодны месяц». Наступная ноч 17 лістапада будзе мець некалькі падзей, якія могуць вас зацікавіць. Месяц асветлены на 98%, і Юпітер сустрэнуцца ў сузор'і Цельца. Планета ўзыдзе ўвечары і будзе бачная неўзброеным вокам. І метэорны поток Леаніды дасягне свайго піка. Леаніды найболей вядомыя сваімі метэорнымі штормамі. Напрыклад, у 1966 годзе назіральнікі ў ЗША паведамлялі аб інтэнсіўнасці 40-50 метэораў у секунду. На жаль, сёлета Леаніды дасягнуць свайго піку адразу пасля поўні, таму метэоры, магчыма, зусім не будуць бачныя. Бонусам у гэтую ж ноч нас чакае Уран у супрацьстаянні. Тэарэтычна яго можна будзе ўбачыць незброеным вокам, але для гэтага трэба вельмі цёмнае і чыстае неба. А вось у бінокль Уран будзе выглядаць як маленькая сіне-зялёная кропка. Астранамічнае супрацьстаянне азначае, што планета знаходзіцца на супрацьлеглым баку ад Сонца адносна Зямлі, і гэта лепшы час для назірання за ёй. Як я казаў раней, 18 лістапада у нас чакаецца запуск Starship. 20 лістапада месяц асветлены на 77%, і Марс сустрэнуцца ў сузор'і Рака. Планета ўзыдзе ўвечары і будзе бачная голым вокам. Вось такія насычаныя на падзеі дні.
Каб дакладна нічога не прапусціць, далучайцеся да сацыяльных сетак. Ну і распавядайце пра падкаст вашым сябрам. А калі вы хочаце падтрымаць капейкай тое, што я раблю, то спасылкі на Patreon і Buy Me Coffee у апісанні. Велізарная падзяка тым, хто ўжо гэта зрабіў. Дзякуй, што даслухалі да канца, пачуемся праз 2 тыдні.